А вы знаете что? Камни могут рассказать свою историю, если они в руках археолога. Александр Горшков, кандидат исторических наук, первый доцент по археологии в Гродно, автор монографий и исследований. Сфера его интересов – эпоха палеолита, время, когда жили мамонты. Специалист собирает и исследует камни. По камушку может рассказать, где подняли, как использовали и выбросили. От, наприклад, фрагмент этой пластины быў сколоты чалавекам прыкладна 10 000 год таму. Ось. І гэта адна з тых стаянак, которые былі па беразе Нёмана у гэты перыяд утвораны, бо шмат кремню, і людзі на той перыяд якраз селіліся ў такіх месцах, плюс яры, которымі прорезаются наши высокие берагі, яны былі такімі шляхамі для міграцыі жывёл, тым ліку паўночных аленяў. Это якраз лічыцца, што былі паляўнічыя на паўночных аленяў, яны засядалі там дзесьці паблізу, і пасля ўжо іх там старажылі, каб тое, што называецца, здабыць. Трэба прызнаць, што не часта нават такую колькасць кремню знойдзеш не на палях, а менавіта на тэрасе. Это якраз дзякуючы таму, што размыла берагі. І мы знайшлі такі яшчэ адзін помнік каменнага веку на тэрыторыі горада Гродна і ўвогуле ў лесапарку Пушкі, што даволі вельмі важна. Гэта наканечнік па памерам хутчэй за ўсё, што стрэлы. Цікава тое, яму каля 10 000 гадоў. Знайшлі яго на вуліцы Паповіча ў горадзе Гродна. На ім ёсць сляды выкарыстання, то есть ім кудысьці папалі. Тое, што ён застаўся цэлы, хутчэй за ўсё папалі ў мяккія тканкі. І гэтыя сляды, яны, в прынцыпе, відны і так зрокава, пад мікраскопам яны яшчэ больш будуць відны. Вельмі добра відно, што так пабіла, то бок ад контр-удару ён патрапіў, і асколачкі такія маленькія якраз адляцелі ад яго. Калі мы паглядзім край, который не чапалі ніяк, ён роўненькі, востренькі, нават зараз ім спакойна можна парэзацца, калі неакуратна. Археолог – это детектив, который пришел на место преступления через тысячи лет. Инструментарий похож на тот, которым пользуется эксперт в своей работе. Калі мы з вами возьмем любыя навіны ці яшчэ некія ресурсы, то заўсёды мы з вами ўбачым, дзе што знайшлі, дзе археолагі нешта цікавае такое адкапалі, і гэта прыцягвае ўвагу і зноў жа паказвае на развіццё той же самай навукі ў кантэксце развіцця ўсёй краіны. Тема кандидатской диссертации Александра Горшкова была посвящена малоисследованным охотникам-собирателям на территории Беларуси. В 2024 году она признана лучшей среди работ гуманитарных наук, которые были защищены у нас в стране. Молодой ученый уверен, чтобы понять, почему мы такие, надо обратиться к истокам, ко времени древнего каменного века, которое он детально по зернышкам и по камушкам изучает. Любая нацыя, яна не можа быць без гісторыі і гістарычных каштоўнасцей, і тое, што мы даследуем, мы паказваем, што ў нас ёсць глыбокая гісторыя, што мы там не у 20 стагоддзі з'явіліся якімсьці прыдуманыя, што людзі жывуць тут ужо шмат гадоў і нават не гадоў, тысячагоддзяў. І сённяшнія, дарэчы, генетычныя даследаванні паказваюць, што, напрыклад, беларусы маюць адны з самых настаражытнейшых генаў паляўнічых збіральнікаў, которые ёсць у Еўропе. Менавіта того перыяду, которым мы займаемся. То есть яны ў нас захаваліся. В кабинете, в котором мы берем интервью, представлена вся археология Беларуси, начиная от эпохи палеолита с зубами и костями мамонта и заканчивая военным временем. Все предметы добыты преподавателями и студентами Купаловского университета во время раскопок. Со студентами были на практице у Щучинском районе, и копали такой шурфик невеликий. Это можно показать, такого в Беларуси мало где. То есть это шурф 2 на 2 метры, да. И он уже закопаны. По факту он есть только у нас у фотоздымках и вот этой 3D-модели, которая у нас есть. Зараз я по этой 3D-модели могу спокойно поглядеть, что мне потрібно. Нам у археології важливі не самі знаходки, а якраз пласти землі, в яких вони залягають. А вот еще один ценный артефакт – находка из недр земли под новым замком в Гродно. Во время работ по благоустройству территории археологи нашли остатки церкви конца XII века и создали ее модель на портативном 3D-сканере.
Вот это фрагмент кафли с двухзубом, то есть знаком князёў якраз гарадзенскіх. Вось. І нават мы зафіксавалі ў самой кладцы царквы таксама вот такі знак. Вот, то бок это паказвае, што будаўніцтва безумоўна не магло як бы праходзіць без дазволу улады княжацкай на той момант, но што яны хутчэй за ўсё, што былі ініцыятарамі. Это якраз дадатковая інфармацыя і патрэба ў далейшых даследаваннях не толькі як бы археалагічных, але і архіўныя, гістарычныя і гэтак далей. Да, вот яе кладка. Яна развалілася ўжо, дарэчы, вот мы калі капалі, яна ўжо чуть-чуть развалілася. Да. Вот это такі адзін з фрагментаў, который мы знайшлі, зафіксавалі яго. Вот. І што самае цікавае, мы зафіксавалі яе завал. Яна была ўнутр завалена, і это вельмі таксама цікаво. А пасля праз нейкі час все разраўнялі і над ёй пачалі жыць. В настоящее время Александр Горшков занимается решением проблем заселения правого берега реки Неман, изучает время палеолита в междуречии Немана и Вилии. Другая его исследовательская работа направлена на обеспечение охраны историко-культурных ценностей в нашем регионе, а в планах написание докторской диссертации.